Бацькаўшчыну. Беларусы прыехалі з лёкамі для чарнобыльцаў на суму блізу 20 ці 30 тысячаў. Узначальваў дэлегацыю старшыня ЗБК Мікола Ганько, першыерарх Беларускай аўтакефальнай праваслаўнай царквы архіепіскап Мікалай і шэраг іншых нашых актывістаў. Яны праехалі ў Чарнобыль і наведвалі Курапаты і ўсе мясціны. Вось такая повязь бацькаўшчыны і з чужынай. Беларусы там і беларусы тут. Дзякую. А на наступным гэта Акула прыязджаў на першы з'езд згуртавання беларусаў свету «Бацькаўшчына». Ён выступае у парку Янкі Купала. Гэта прамова была. Народ равеў ад шчасця, а гэта Акула той, які напісаў гэтыя кніжкі пра беларускую краёвую абарону. Вось гэта справа здымаць. Вельмі цікава. І гэта менавіта Кастусь Акула быў ініцыятарам закладвання згуртавання беларусаў Канады ў 48 годзе. Ён распрацаваў статут, ён сабраў сход. І на гэтым сходзе у мяне ёсць дакумент, ён ёсць у архіве, камунікат нумар 1. Бачынка тэксту, на ім словы «беларус», «беларуска», «беларускае» сустракаюцца 17 разоў, каб усе ведалі, што гэта не проста згуртаванне людзей, прыехаўшых з Беларусі, а менавіта згуртаванне беларусаў. Хто беларус? Той, хто лічыць себя беларусам. Хто кажа: «Я беларус», той беларус. Вось так, такая палітыка была. І з тых часоў ужо прайшло колькі год. І зараз ужо трэцяе ці чацвёртае пакаленне такіх прыгожых маладых людзей. Дзякую.